Добрага ранку. Усім салют. Цікаво, а дзе гэта наша Кася? Чаму спазняецца? Лесик, ты ж сам ведаеш. Кася такая фантазёрка. Яна зноў, напэўна, нешта прыдумала. Гэта верагодна, але трэба было нас папярэдзіць, што яна збіраецца затрымацца. Вось што нам зараз рабіць? Вітацца за яе з гледачамі ці не? Калі б Кася нас папярэдзіла, сюрпрызам не атрымалася. Ну, сюрпрыз сюрпрызам, а добраранак пачаўся. Значыцца, мы павінны рабіць усё як звычайна. І зараз чарга Касінай фірменнай фразы. Рады вітаць вас у нашым добраранку. Во, Кася, ты якраз своечасова. Паспела павітацца. Салют. Прывітанне, Кася. А чаму ты такая сумная? І чаму на добраранак спазняешся? Ведаеце, сябры, я спазнілася, таму што лічыла падушкі і коўдры, якія ў нас ёсць. А навошта табе спатрэбілася іх з раніцы лічыць? Хатнее заданне по матэматыцы рабіла. Дык узяла б для прыкладу што-небудзь больш зручнае для падлікаў. Яблыкі ці слівы. Ды пры чым тут яблыкі? Пры чым тут слівы? Справа ў тым, што ў нас амаль няма лішніх падушак і коўдраў. А на што патрэбны лішнія? Зусім нядаўна кожны з нас падняўся з ложка, выбраўся з-пад любімай цёплай коўдрачкі і адарваў галаву ад мяккай падушкі, так, сябры? Сапраўды, ва ўсіх нашых гледачоў ёсць і ложачкі, і падушкі, і коўдры, а ў дрэваў няма. Чакай, Кася, у якіх дрэваў? У сапраўдных? А навошта ім падушкі? Ды яшчэ і коўдры. Нічога не разумею. Справа вось у чым. Сёння дзень дрэваў, што засынаюць. Як прыгожа гучыць. Дзень дрэваў, што засынаюць. Гучыць сапраўды прыгожа, а вось выглядае не вельмі. Што выглядае не вельмі? Гаворыш загадкамі, Кася. Ды я спецыяльна паднялася і ў акно паглядзела. Дрэвы павінны засынаць, а ў іх ні коўдрачак, ні падушак. І ў нас лішніх няма. Кася, але... Стоп! Я ўсё прыдумала. Зараз мы да гледачоў звернемся. Сябры, калі у вас есть лишние подушечки и коўдрачки, возьмите их и отправляйтесь ў свае двары. Кася, спыніся. Давай разбирацца по парадку. А што разбирацца? Дрэвы сёння павінны заснуць. А як у іх гэта атрымаецца? Ды цудоўна атрымаецца, як і кожны год дагэтуль. Гэта ты са сваёй паэтычнай натурай, Кася, уявіла сабе дрэвы, якія ляжаць у ложках пад коўдрамі. А што? Дрэвы бы уладкаваліся так утульненька. Мы бы іх захуталі. Але дрэвам гэта не патрабуецца. Цёплай коўдрай і мяккай падушкай для кожнай расліны хутка стане снег. Але снегу пакуль няма, а дзень дрэваў, што засынаюць сёння. Думаю, сённяшняе свята азначае, што дрэвы пачынаюць рыхтавацца да зімовага сну. Сапраўды! Яны здымаюць летнюю вопратку і зялёную лістоту. А сокі па ствалах дрэваў пачынаюць цячы павольней. Ну і правільна! Дрэвы ж стаміліся за лета. Яны вырошчвалі лістоту, квітнелі, расцілі плады. А яшчэ размаўлялі з пчолкамі. Давалі прытулак птушкам, дапамагалі ўсім схавацца ад спякотнага сонейка ці ад дажджу. А зараз дрэвы будуць адпачываць і набірацца моцы ўсю зіму, каб вясной зноў пачаць вырошчваць лісце і кветкі. Тады, калі нам не патрэбны коўдры і падушкі для дрэваў, хаця пажадаем ім сёння добрых сноў і радаснага абуджэння. А нашым гледачам, якія толькі пачалі свой дзень у нашай кампаніі, давайце дапаможам канчаткова прачнуцца. Для ўмацавання добрага ранішняга настрою пакажам цікавы мультфільм. Глядзім! Сябры, а вось дагадайцеся, што агульнага паміж аленем і мышшу? Ну, і мыш, і алень, жывёлы, правільна? Правільна. Але я думаю, Лесік мае на ўвазе нешта яшчэ. Ну, давай разважаць, Таня. Мышка зусім маленькая і пужлівая. Больш за ўсё любіць па норках хавацца. А алень даволі храбры і такі важны. І прыгожы, і вялікі. Усё правільна, дзяўчынкі. А зараз дзівіцеся. Ёсць жывёла, якая называецца мышыны алень. Ого! Ніколі не чула. Дзіўная якая назва. А жывёла яшчэ больш дзіўная. Хочаш сказаць, што гэта алень памерам з мыш? Ну не з мыш, крыху большы. Яго яшчэ называюць малы алянёк.
І гэта самая маленькая парнакапытная на зямлі. Якого ж памеру ён бывае? Вышыня мышынага аленя ўсяго ад 20 до 25 сантыметраў. Атрымліваецца, ён ростам менш за мяне? Атрымліваецца так. А важыць гэты алень колькі? Усяго ад 1,5 до 2,5 кілаграмаў. Менш, чым сярэдняя хатняя кошка. Ды ён па ўсіх памерах меншы, чым коцік. Мышыны алень вельмі пужлівы і таму выходзіць у асноўным ноччу. А ў дзень ён што робіць? Хаваецца ў каранях дрэў і дуплах. Зусім як сапраўдная мышка. Толькі ў адрозненне ад мышкі аленёк мае сапраўдныя капыткі. Здорава, як вялікі алень. Але капыткі не перашкаджаюць яму добра лазіць па дрэўцах і выдатна плаваць. Вось дык алянёк і плавае, і па дрэвах лазае. Гэта яшчэ што? Калі мышыны алень хаваецца ад ворагаў, ён можа доўгі час знаходзіцца пад вадой. Ну, нішто сабе! Самая дзівосная жывёла з тых, пра якіх я чула. Вельмі рад, што ў мяне атрымалася вас здзівіць. І планую рабіць гэта далей. Таму задам наступнае пытанне. Як думаеце, што агульнага паміж мурашом і тыграм? Раней я б сказала, што нічога, але пасля знаёмства з мышыным аленем я лепш паслухаю цябе, Лесік. Ты што, хочаш сказаць, разумнік, што бывае тыгравы мураш? Не, пра такую жывёлу я не чуў. А вось мурашыны тыгр сапраўды існуе. Ого! Вось дык назва. Расказвай пра яго, Лесік, мы гатовыя здзіўляцца. Я абавязкова вас пазнаёмлю пасля чарговага мульціка. Тады, сябры, глядзім мультфільм і чакаем знаёмства з мурашыным тыграм. Ледь дачакалася, пакуль мульцік скончыўся. Усё таму, што пасля яго Лесік паабяцаў нас пазнаёміць з мурашыным тыграм. Мурашыны тыгр, якая смешная назва. А вось жывёла зусім не смешная, нават страшэнная. І гэтае цудоўнае кацяня ты называеш страшэнным? Ён такі міленькі. Можа, калі ён вырасце, стане сапраўдным злосным драпежнікам. Мурашыны тыгр ад галавы да кончыку хваста максімальна дасягае 50 сантыметраў і важыць не болей за 2 кілаграмы. Такі маленькі, як хатні коцік. І каго ж ён можа напалохаць? Шмат каго. Мурашыны тыгр лічыцца адным з самых страшэнных афрыканскіх драпежнікаў, бо не баіцца паляваць на тых, хто большы і мацнейшы за яго. Такі храбры? А чаму яго называюць мурашыным? Таму што ён даволі часта селіцца ў пакінутых тэрмітніках, былых дамках тэрмітаў. А, я зразумела. Тэрміты – гэта насякомыя, якіх раней называлі белымі мурашамі. Адсюль і мурашыны ў назве. Правільна. А яшчэ гэты тыгр дрэнна лазіць па дрэвах. А коцікі ўмеюць гэта вельмі добра. Затое мурашыны коцік вельмі жудасна рыкае. Ды так, што можа напалохаць нават чалавека. Якая незвычайная жывёла. І пра яе зусім мала вядома. Бо мурашыныя тыгры жывуць у адзіноце і вельмі добра хаваюцца ад людзей. Лесік, ты проста геній. Заўсёды расказваеш такія цікавыя рэчы. Думай, мы адзячым цябе, разумнік, паказам цікавага ранішняга мультфільма. Ад мульціка мы з гледачамі ніколі не адмовімся. Вось і падышла да завяршэння наша пазнавальная, вясёлая і цікавая раніца. Мы, як заўсёды, падзяліліся новай інфармацыяй, каб вам, сябры, было весела і карысна збірацца на заняткі. На жаль, надышоў час развітвацца. І адпраўляцца ў дзіцячыя садкі і школы. Але не трэба сумаваць. Мы зусім хутка сустрэнемся зноў. Чакайце нас ля экрану, як заўсёды, з панядзелка па пятніцу Роўна ў 7 гадзін раніцы. на тэлеканале «Беларусь-3». Да сустрэчы зранку! У нашым добраранку! І напрыканцы праграмы яшчэ адзін вясёлы і цікавы мульцік ад мяне. О! Глядзі